Гэта інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Памяць і адказнасць. 26 красавіка споўнілася 40 год з дня аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Кубак мацнейшых. У Маладзечне праходзіць міжнароднае спаборніцтвы па гарадошным спорце. Песні перамогі. Раённы фестываль-конкурс сярод ветэранаў і моладзі адбыўся ў нашым горадзе. Памяць і адказнасць. 26 красавіка споўнілася 40 год з дня аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Аварыя стала адной з тэхнагенных катастроф у гісторыі чалавецтва, якая закранула не адну краіну. Тэму працягне наш карэспандэнт. Штогод у красавіку, калі грамадскасць узгадвае пра аварыю на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі, каля вёскі Лешна адбываецца мітынг, прысвечаны гэтай сумнай даце. 26 красавіка 1986 года на 4-м энергаблоку ў гарадку Прыпяць адбыліся 2 цеплавыя выбухі, якія разбурылі актыўную зону рэактара. Пасля аварыі многія жыхары з заброджаных раёнаў перасяліліся на новыя месцы, пусцілі вёскі і шмат населеных пунктаў назаўсёды зніклі з карты Беларусі. У ліквідацыі наступстваў аварыі на Чарнобыльскай станцыі прымалі ў той час удзел каля 600 000 савецкіх грамадзян. У заражаных радыёнуклідамі зонах працавалі ваеннаслужачыя, медыкі, вучоныя, вартавальнікі, будаўнікі, вадзіцелі, прадстаўнікі самых розных прафесій. На мітынгу ў Лешна уручалі і памятныя медалі ліквідатарам. Проходя срочную службу в 1986 году, нас с Алтайского края перебросили для ликвидации Чернобыльской аварии. И я там был с 22 мая по 19 сентября. Радиационная химическая разведка. В принципе, все этим сказано. Помнится цветущий город Припять, майский, каштаны, пионы, красивейший город, качели, карусели и тишина. Попал я туда в июне 1986 года по приказу командования. Я был военнослужащий полка правительственной связи в городе Ровно. Капитаном я тогда был юным. Вот. Потом и поехали мы туда выполнять задачу по обеспечению правительственной связи Государственной комиссии по ликвидации последствий. Вот мы выполняли задачу в самом городе Чернобыле, улица Советская, где была находилась правительственная комиссия. Вот мы ее обеспечивали. В течение, я был там в течение 2 недель. Потому что так как мы перебрали свое там радиацию, нас отправили, нас меняли, ну, как говорится, по-хорошему. Ночью город оставался совершенно пустым. Оставалась только охрана и мы. И все. То есть остальные все выезжали в зону отчуждения. Макаров на 30-километровую зону, там была база. Сёння ў Беларусі дзейнічае маштабная праграма па ўзнаўленню забруджаных тэрыторый і рэалізуецца шмат сацыяльных, медыцынскіх і аздараўленчых мерапрыемстваў. Таксама гэтай памятнай даце прысвячаецца шэраг сустрэч, лекцый, дыялогавых пляцовак у розных установах раёна. А на мітынгу за супакой душ усіх ахвяр Чарнобыля, чые жыцці заўчасна забрала прамянёвая хвароба, памаліўся настаяцель прыходу храма святой жываначальнай троіцы ў аграгарадку Лебедзева Мікалай Лашченка. Удзельнікі мітынгу ушанавалі іх памяць хвілінай маўчання. Прадстаўнікі органаў улады, сілавога блока, працоўных калектываў грамадскіх арганізацый, педагогі і школьнікі усклалі жывыя кветкі і вянкі да помніка. Алла Маркелова, Дмітрый Пяцёнак, МКТБ. З 1 жніўня ва ўсіх раёнах Міншчыны запусцяць онлайн-кансультанта для грамадзян. Такую задачу паставіў старшыня аблвыканкама Алексей Кушнаренко. Праект ужо быў апрабаваны Воложынскім райвыканкамам праз афіцыйны сайт. Значная частка паведамленняў, а з чэрвеня мінулага года іх было 565, тычылася тлумачэння парадку правядзення тых ці іншых дзяржаўных працэдур, афармлення дакументаў, парадку работы службаў. Як адзначыў Алексей Кушнаренко, гэта свайго роду форма зносін з заяўнікам, у якога часта ўзнікае шмат розных пытанняў. І скарыстаўшыся онлайн-кансультантам, атрымаць адказы на іх ён можа на працягу кароткага часу. Гэта сучасная форма работы, якая паказала сваю эфектыўнасць, адзначыў кіраўнік вобласці.
Кубок мацнейшых. У Маладзечні праходзіць міжнародныя спаборніцтвы па гарадошным спорце. Прысвячаецца турнір перамозе ў вялікай айчыннай вайне. Тэму працягне наш карэспандэнт. Маладзечна сёння можна з поўным правам называць не толькі культурнай, але і гарадошнай сталіцай Меншчыны. На новай пляцоўцы каля Лядовага палаца не так даўно праходзілі чэмпіянаты свету і краін СНД. А сёлета першы міжнародны турнір у Беларусі распачынае графік спаборніцтваў гарадошнікаў зноў жа ў нашым горадзе. Старшыня Маладзечынскага райвыканкама Павел Губко і ганаровыя госці пажадалі спартсменам удалых стартаў, а ўсе гледачы атрымалі задавальненне ад паказальных выступленняў вядомага спартсмена і нашага земляка ў адной асобе Геннадзя Сушко. Гарадкі маюць цікавую і даўнюю гісторыю, а яшчэ прыхільнікаў у розных краінах. Зацікавіліся імі і ў Грузіі, тым больш, што ўзяць у рукі біту і выбіваць фігуры можна пачынаць у любым узросце. Мы сейчас там начинаем, и в этом году хотим сделать, может быть, грузинскую лигу, там чемпионат, и потом в будущем думаю, что что-то будем планировать в международном уровне. И это очень, я думаю, что хороший визит состоялся, и надеюсь, что у нас тоже получится, что может быть не совсем так, но будем развивать, и спортсмены будут активнее. Я думаю, что для всех это спорт хороший, интересный, и думаю, что Грузия будет популярной. Удзел у міжнародным турніры прымаюць каманды з Расіі, Беларусі, Арменіі і Грузіі. На спаборніцтвах будуць вызначаны пераможцы ў мужчынскім і жаночым адзіночных разрадах, у камандным першынстве, а таксама ў міксце. Сярод удзельнікаў і тытулаваныя спартсмены, і тыя, хто ўпершыню прыехаў на міжнародны турнір. Мы постараемся традицию не нарушать. Ну, а там все будет зависеть еще от немножко удачи надо, конечно, и какую будут оппозицию составлять белорусские спортсмены. Но надеемся на удачное выступление. Конечно, хочется занять призовое место везде, и в классических городках, и в еврогородках, и в финских городках, но тут как пойдет. Сейчас отыгран первый тур, результат неплохой, но можно и лучше, в принципе, стараться. Конечно, надежда на финские городки, на еврогородки и на миксты, конечно, в которых есть всегда шансы. Где-то что-то взять, где-то посражаться можно. Адкрыццё спаборніцтва і выступленні спартсменаў каментироваў вядомы спартыўны журналіст Беларусі Владимир Новицкі. Турнір праходзіць у 3 дысцыплінах: класічныя, фінскія і еўрагарадкі. Гарадошныя баталіі вядуцца на 2 пляцоўках каля Лядовага палаца і па вуліцы Чайкоўскага. Уваход для балельшчыкаў свабодны. Завяршыцца турнір 29 красавіка, а тым часам гарадошныя пляцоўкі адкрываюцца і ў іншых рэгіёнах Меншчыны. У нас в Кополе уже построена площадка, ведутся работы проектно-изыскательские, это в Мариногорке. Мы будем проводить такую вот реставрацию площадок в городе Жодино, поэтому на сегодняшний день именно строительство площадок в Минской области идет в таком приоритетном направлении. Маладзечна – это такая отправная точка, и подтягиваем регионы. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, Дмитрий Пятенок, МКТБ. З 27 по 29 красавіка Дзяржаўтаінспекцыя праводзіць прафілактычную акцыю «Бяспека дзяцей на дарогах. Адказнасць кожнага». На тэрыторыі нашага раёна ў мінулым годзе зарэгістравана 15 ДТЗ, у якіх 18 дзяцей атрымалі траўмы. Асноўнымі прычынамі аварый з удзелам непаўналетніх застаюцца як няўважлівасць і бесклапотнасць саміх дзяцей, так і адсутнасць кантролю за іх вольным часам з боку дарослых, а таксама парушэнні вадзіцелямі правілаў перавозкі маленькіх пасажыраў. Падчас акцыі супрацоўнікі ДАІ правядуць сустрэчы ва ўстановах адукацыі, працоўных калектывах, а таксама на бацькоўскіх сходах. Праваахоўнікі нагадаюць правілы пераходу праезнай часткі і недапушчальнасці выкарыстання пры гэтым гаджэтаў і навушнікаў. Асобнай тэмай размовы стане выкарыстанне веласіпедаў і сродкаў персанальнай мабільнасці. Таксама пад кантролем выканання правілаў перавозкі пасажыраў. Песні перамогі. Раённы фестываль-конкурс сярод ветэранаў і моладзі адбыўся ў Маладзечне. Арганізатары прысвяцілі яго 81-й гадавіне вялікай перамогі і году беларускай жанчыны. Фестываль прайшоў ужо ў 4-й раз. Ён аб'яднаў таленавітых выканаўцаў, моладзь і старэйшае пакаленне. Цікавасць да конкурсу расце, як і колькасць яго удзельнікаў.
поэтому активность большая, уже не первый год, и в этом году заявилось около 40 представителей. Ветеранов больше 10, но вся остальная часть – это наша молодежь. И очень здорово, что есть такой конкурс, фестиваль песни, где мы объединяем поколения, потому что песня всегда она являлась связующим звеном и в годы Великой Отечественной войны, и в послевоенное время объединяла людей для того, чтобы вершить великие дела и отстраивать страну после разрухи. Я пошла на пенсию и пришла в хор «Надежду» и пою. А вот именно в этом конкурсе впервые принимаете участие? Нет, в прошлом году я принимала участие, первое место заняла. Сегодня надеетесь повторить успех? Надеюсь. А с какой композицией выступаете? Не женщины придумали войну. Я открываю концерт. Кожны ўдзельнік выконваў па аднаму твору на ваенную тэматыку. Асаблівая ўвага ў праграме ролі і заслугам жанчын. Вайна і жанчына – гэта паняцце здавалася б несумяшчальнае. Але ў гады Вялікай айчыннай вайны прадстаўніцы прыгожай паловы чалавецтва даказалі, што ім пад сілу многае. Песні сталі сімвалам стойкасці духу і любові да роднай зямлі. Наш девиз – песни, объединяющие поколения. Можно проводить массу мероприятий, сотни, тысячи. Но когда показываешь совместные дела с молодежью, тогда мы понимаем, что между нами нет ничего такого, чтобы было разное, ну, за исключением того, наверное, 40-50 лет. Мы одинаковые. И мы молодеем, дорогие друзья, наша молодежь, глядя на вас. Вы, наверное, черпаете от нас какой-то, вот, может быть, опыт, может быть, мудрость. Задача перад канкурсантамі стаяла няпростая, бо такія творы патрабуюць не толькі майстэрскага выканання, але душэўнай аддачай. З гэтым усе ўдзельнікі паспяхова справіліся. Ты сейчас далеко-далеко, между нами снега и снега, до тебя мне дойти нелегко, а на свете 4 шага. Шчырыя, таленавітыя, у кожнага свой стыль і манера выканання, аб'ядноўвае іх любоў да мастацтва. Члены журы вызначылі тройку лепшых сярод моладзі і старэйшага пакалення, а таксама уладальніка гран-пры. Многія з удзельнікаў зноў сустрэнуцца на фестывалі-конкурсе «Песні перамогі» ужо ў наступным годзе. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.